Прывітанне, шаноўныя, дзякуй, што завіталі. Бачу, што вам спадабаўся мой новы плейліст. Гэта Na'Vi Band. Зараз я ў асноўным стаўлю іх. Там сапраўды вельмі лёгкія беларускамоўныя кампазіцыі, якія якраз падыходзяць для чакання пачатку гульні. Вось, рада цябе бачыць, Сейдж. І тут яшчэ адна асоба была, другая. Морт, прывітанне, рада цябе бачыць. Вось, мы пачынаем новую гульню. Air Memories of Old, успаміны мінуўшчыны. Прывітанне, Сейдж, прывітанне. Вось, гэтую гульню я купіла, калі ж я купіла? Шмат гадоў таму, можа, у годзе 19-м, напэўна, трошкі пагуляла, а потым неяк забылася на яе. А зараз я ўспомніла і вырашыла, што хачу паказаць яе вам. Тады пачнем новую гульню. Гэтая гульня пра дзяўчыну, якая даследуе сусвет і можа пераўтварацца ў птушку. Вось гэтае пераўтварэнне ў птушку гэта галоўная асаблівасць гэтай гульні. Я буду перакладаць. Аук, слухай, я ведаю, што ты вельмі хочаш даследаваць, але паломніцтва вельмі значнае для народу неба. І, як ты ведаеш, раней, перад вялікім расколам, землі вельмі адрозніваліся ад тых, што цяпер. Замест астравоў у небе зямля была адзінай, і старажытныя людзі насялялі гэты сусвет. Яны будавалі вялікія будынкі, і сярод іх 3 храмы у землях багоў. Тваё падарожжа прывядзе цябе да ўсіх 3 з іх. Але нешта змянілася. Старажытныя людзі нейкім чынам выклікалі вялікі разлом, раскалолі зямлю і пакінулі нас на астравах у небе. Жрыца Кара малілася каля маяка і знайшла адказы, якія дапамаглі людзям выжыць у гэтым вялікім катаклізме. Першы прыпынак для кожнага паломніка – гэта наведаць свяцілішча Кары. Так што ідзі, Аук, я буду чакаць цябе звонку. Вось гэтую дзяўчыну, відаць, завуць Аук. Я не ведаю, які ў мяне ўзровень ангельскай. Я ні разу не здавала ніякіх тэстаў, таму не ведаю. Але я ёй даволі добра валодаю. Не праблема там перакладаць і размаўляць з ангельскамоўнымі. Канешне, я не ўсе словы ведаю, вядома, але якось так. Дарэчы, мне вельмі падабаецца тут, як падабаецца, здзіўляе анімацыя. Яна нібыта на Луне. Бачыце, якая лёгкая. Альбо яна на Луне, альбо яна сама невагомая. Хаця, калі яна ўмее пераўтварацца ў птушку, то не дзіва, што яна будзе вельмі лёгкай. Можа, кілаграмаў 10 якіх важыць. Так, куды цяпер? Так, тут нешта з гравітацыяй. Хаця не дзіва, калі сусвет расколаты на асобныя астравы, што вісяць у небе, не дзіва, што ў кожнага астрова будзе невялікая гравітацыя. Так, гэтая таблічка вельмі старая. Частку тэкста немагчыма прачытаць. У землях багоў было 3 у 3 будынках і дрэмле ў вечным небе. Нешта дрэмле ў вечным небе. Ладно. Уже паходзім, можа тут знойдзем унізе нешта цікавае. У любым выпадку можна будзе падняцца назад потым.
А, ці зможе яна сюди запрыгнуць? А, не дастане. Шкада. Ну ладно. Сапраўды так выглядае, быццам яна важыць усяго нічога. Так, як бы пераскочыць? Опа. А, па-моему, калі утрымліваць прабел, то яна будзе скакаць вышэй. Добренька, скачам. Ага, гэта свяцілішча кары, калі не памыляюся, мы тут. Зараз будзем чытаць таблічкі. У нашых сэрцах успаміны пра свет, ён зяе ў імя кары. Яе ліхтар... Плянер... Ёй не патрэбны плянер, убачыш. Яе ліхтар накіроўваў і абараняў нас, калі сусвет быў расколаты і мы сталі людзьмі неба. Ага. А яна можа ўжо даставаць ліхтар? Не, не можа. Ліхтар трэба потым атрымаць. Цікава, гэта вада? Тут такія цікавыя эфекты, насамрэч, такая цікавая графіка. Яна з аднаго боку вельмі мяккая, а з іншага нібыта не тое, каб недапрацаваная, але такая недасканалая, вось. І ў гэтай недасканаласці такая цікаўнасць. Гэта лісічка ці што? Прывітанне, сонца! Прывітанне! Дзякуй, што завітала. Рада цябе бачыць. А ці не сюды я намагалася заскочыць, не? А што там унізе? О, давайте спачатку ўніз завітаем. Я ж туды не магла заскочыць. Ці ёсць тут нешта цікавае? Не, няма. Але ж сюды вядзе вось гэтая сцежка, значыць, да? Ці можа яна проста вядзе, каб на выпадак, калі ўпадзеш? Ну ладно, паглядзелі. Шкада, шкада. Ну, стрым у мяне записываецца, так што калі хочаш, можаш потым зайсці паглядзець у запісу. Але дзякую ў любым выпадку, што завітала, мне вельмі прыемна. Можаш потым паглядзець. І хутчэй за ўсё гэтую гульню я не прайду за адзін заход, так што потым працягнем. Так, наступная таблічка. Увайдзі ў залу памяці, дзе спіць свет кары. Святло кары. Ён ніколі не сканчаецца, ён ніколі не скончваўся, калі яна была жыва. Папрасі і магчыма, ён зазяе у адказ да цябе. Мне так падабаецца гэтая гравітацыя, я так адчуваю сябе на луне, шчыра кажучы. Ніколі не была на луне, але яно, пэўна, адчуваецца неяк так. О, мы, дарэчы, здаецца, прыйшлі сюды. Окей, спрабуем. Гэта свяцілішча кары, і, па-мому, яна дасць нам свой ліхтарык. Клас. Запалім пахучыя палачкі. Класс, все такое атмосферное и такая незвычайная графика, насамрэч. Так, гэты ліхтарык цяпер наш. Ух ты! А дзе гэта мы оказаліся? Апынулись. Где она апынулась? Што гэта? Блин, гэта мне нагадвае ўжо Джор. Не памятаеце, там, дзе вылецела гэтая казяўка? Не казяўка, а цмок. Ух ты, цікаць трэба? Ладно, хадзем. Ну, такая пяшчотная гульня падавалася, а тут трэба цяпер цікаць. Ух ты ж, блин. І што далей? Я ж до туда не доскокну. Ладно, цікаем, куды атрымліваецца. Усё ламаецца, і тут усё ламаецца. Ух
ты, а гэта вада. А бачыце, які эфект ад вады? Мне навіть яшчэ летаць не ўмее. Спадзяюся, гэтыя ліхтары будуць гарэць дастаткова, каб накіраваць, ну, дастаткова доўга, каб накіраваць маладых паломнікаў. Дзякуй табе, старажытны чалавек, які паставіў гэтыя ліхтары. Блін, а чаму тут камяні растуць знізу? Што за дзіва дзіўнае? А, добра, здаецца, мы ўжо зараз выберемся. Цікаем, цікаем. А, супер, мы зламалі храм. Шыкоўна. Я спадзяюся, нас за гэта не паб'юць. Дарэчы, скажыце, калі ласка, ці не занадта гучна чуецца гульня і ці нармальна чуваць мой голас? Ну, ці, можа, гульню. І як наогул яна выглядае? Ці няма нейкіх графічных праблем? Прывітанне, дзедок. Супер. Это добра. Так. Аук, ты выбралася, добра? Дзякуй багам, што ты ў парадку. Што здарылася там? Я падумаў пра найгоршае, калі пячора разбурылася. Гэта ліхтар? Дзіўна. Гэта ліхтар, гэта старажытны артэфакт, які называецца святлокары. Нейкім чынам ён зазяў для цябе. Гэта першы раз за многія пакаленні. Захоўвай яго пакуль што. Я застануся тут, каб даследаваць свяцілішча. Тым часам табе лепей працягнуць тваё паломніцтва. Тут ёсць вёска каля маяка. Следуй за... Як гэта, дарэчы, назваць? Следуй за паветранымі змеямі, каб дабрацца туды. Пагавары з Дайнай, калі прыйдзеш. Яна скажа табе, што рабіць далей. Добренька. Ага. Оп. І тушачка! Цяпер можна лётаць. Клас! Юху! Так, вельмі прыгожа. Так, адкрыем мапу. Дарэчы, мапа тут даволі дзіўная, нічога не вельмі зразумела. Але яна даволі вялікая. Так, ну тут, значыць. І нам трэба вось тут маяк, і нам трэба туды, я так разумею. Добренька, але... Так, давайте захаваем. Але ж можна палётаць, правда? Яху! Ой, якая прыгажосць! А што там унізе? Даволі цяжка яе кіраваць насамрэч. Прыгоженька. Тушачкі. Да-да. Не падаецца, ці там нешта ёсць? Не. Ну ладно. Вау. Трэба трошки прыстасавацца да кіравання, таму што яно даволі цяжкое. Спадзяюся, вы не супраць, калі я палётаю па наваколлях перад тым, як працягнуць падарожжа, таму што мне здаецца, гэты свет, ён заслугоўвае таго, каб па ім палётаць. Клас. Тут, канечне, вельмі прыгожа, але трошачкі пуста. Ну, вось, напрыклад, мы пагуляем па гэтым востраве, і акрамя прыгажосці, по-моему, тут нічога і няма. Гульня вельмі класная, але мне здаецца лепей, каб нейкія дадаткі там былі ў ёй. Трошечки не хапае. Хаця не дзіва, бо тут жа нешта здарылася жудаснае ў гэтым свеце. Не дзіва, што ён такі пусты.
Ну і тут так само асабліва нічого няма, напэўна. Хаця вось гэтая платформа, яна даволі дзіўная. О, трусікі, клас. Так, анімацыя тут і наогул сама графіка, яна даволі дзіўная, такая вельмі піксельная і без асаблівых эфектаў. Ну і вядома, што ў ёй вельмі складана яшчэ яна непразрыстая, вось у чым справа. Вельмі складана перадаць у такой графіцы ваду. Але, можа, у гэтым і ёсць яе прыгажосць. У асноўным мы будзем узаемадзейнічаць з сусветам з дапамогай гэтага ліхтарыка, але калі ён тут не дзейнічае, то, напэўна, тут акрамя вось трусікаў няма з чым паўзаемадзейнічаць. Прабачце, калі камера... Дарэчы, камера нешта дрыгаецца, можа спрабаваць трошачкі яе чуллівасць зменшыць. Так. О, вось, супер. У паветры. Так, а цяпер... О, больш плаўна, добра. О, вон там бачу гэтыя знакі. Ось, калі тут дастаць ліхтарык, значыць, ён нам пакажа старажытных людзей. Джон, нам патрэбны большы востраў. Так як наша дзіця расце. Мне здаецца, трэба ўсталяваць лагер каля маяка зноўку. Цікава, што тут яшчэ ёсць. Нейкія плоты, але навошта тут плот, калі тут, па-моему, ніхто не жыве? Ці гэта за... О, калодзеж застаўся. Не, здаецца, тут нехта жыў, але цяпер тут так пуста. Такая вясёлая музычка і такі яркі свет, але ён такі пусты, адразу разумееш, што гэта нешта тут здарылася. Добра, давайте даследаваць сакрэты гэтага света. Гэта нібыта нейкае свяцілішча, вось такі камень. Ну, ведаеце, як старажытныя людзі пакланяліся буйным камяням і ўсяму такому. Так, а вон і наш маяк. Дарэчы, так дзіўна маяк выглядае. На мапе ён выглядае як звычайны маяк у нашым свеце, а тут гэта палка, каменная палка, якая, дарэчы, вісіць у паветры. Я вельмі падабаю музыку падчас палёту. Так, калі гэта маяк, значыць, тут павінна быць вёска, і нам трэба знайсці... Я ўжо забыла імя жанчыны, якую нам трэба знайсці, бо я імя ніколі не запамінаю, імёны. Так, гэта вёска, значыць, яна недзе тут. Добренька. Здаецца, гэта ты. Ці... Так, з кім я могу? Аук, гэта твоё імя, так? Так? Што здарылася? Ты бачыла нейкіх прывідаў? Ці духаў жывёл, скарбы, сакрэты? Я таксама хачу даследаваць. Гэта так нячэсна, што я захрасла на гэтым востраве. Часам я адпраўляюся ў прыгоды з маімі бацькамі. Але гэта ўсё адно прыгоды. Я аднойчы хадзіла ў суперкрутое месца. Яно на поўначы і даволі снежнае. З гэтай гіганцкай статуяй. Але яна, здаецца, кшталту зламаная, але ўсё адно крутая. І мяне завуць Эрэн. Цяпер ты ведаеш. Приемно познакомиться, Эрэн. Так, а с тобой мы можем поговорить? Можем. Hey. Ты в порядку, Аук? Ты ж Аук, так? Я чула гул ад свяцілішча Кары, і я так рада, што ты выбралася.
Мяне завуць Дайна. Ага, вось гэтая Дайна, якую мы шукалі. І вітаю. Даволі шмат часу прайшло з таго моманту, калі тут былі паломнікі. Твой настаўнік Медвін насамрэч быў апошні перад табой. Мае бацькі дапамаглі яму вярнуцца, і цяпер я, Джон і наша дачка Эрен дапамогуць табе. Калі ты адчуеш, што згубілася, верніся сюды і пагавары з намі. Мы тут, каб настаўляць цябе ў рэшце рэшт. Падарожжа кожнага паломніка патрабуе наведаць 3 храмы у зямлі багоў. Кара запячатала іх шмат часу таму, адразу пасля вялікага расколу. На зямлі каля кожнага з храмаў ёсць знак. Гэта там, дзе мы збіраліся, каб ушанаваць духаў, і табе таксама варта туды пайсці. Свяшчэнныя словы раскрыюцца тым, хто прыйдзе з адкрытым розумам. Свяцілішча вечнай хвалі найбліжэйшае, і ты знойдзеш яго на паўночным захадзе адсюль. Ага, добра, дзякуй. Дарэчы, мне было б цікава знайсці статую, пра якую гаварыла гэтая дзяўчынка, Эрен. Так, а ты хто? А ты Джон, па-моему. Прывітанне, Аук, і вітаю. Што гэта быў за шум? Пачакай, ты ж выбралася, ўсё добра? Мяне зовут Джон, дарэчы, Дайна, і мы з Дайнай даглядаем гэты маяк, які тут на востраве. Мы стараемся пераканацца, што нічога дзіўнага не здараецца з зямлі багоў. Не такая ўжо і лёгкая праца, улічваючы ўсе гэтыя дзіўныя старыя руіны і дзівосы тут. У мяне не было шмат часу, каб наведаць іх з таго часу, калі нарадзілася Эрен. Але мне і так нармальна. Я думаю, што яна сумуе па прыгодах, што робіць, што прымушае яе отца вельмі ганарыцца. Спадзяюся, я нармальна пераклала. Если у тебя будет час, я раю тебе наведаць Уинсон. Я так разумею, гэта вадаспады паветранай песні ветра, вадаспады песні ветра. Калі сусвет быў цэлым, а вадзяны дух вадзяны дух расчэсвала яе валасы у плыні там. Прыгожыя валасы, я так разумею. Спадзяюся, я не нарабіла памылак у перакладзе. Вецер спяваў, каб яе валасы плылі ўніз, пакуль не змешваліся з аблокамі, і такім чынам нараджалася вясёлка. Ой, дзякуй, што сачыш. Калі будуць памылкі, калі ласка, кажы. Не той, каб я бачыў вясёлку сам, але не той, каб я бачыў гэта на свае вочы, але гэта цікавая гісторыя. У любым выпадку ты можаш знайсці гэтае месца на поўнач адсюль. Дзякуй, мне вельмі прыемна. Хаця, насамрэч, я дагэтуль вось такога спантаннага перакладу ніколі не рабіла.
Так, працягвай за аблокі. Ну, у сэнсе, накіроўвайся за аблокі. Давайте трошечки тут огледзімся, таму што даволі цікава. Нарэшце мы... І я яшчэ трошечки змяню налады камеры, таму што яна ўсё адно праз тое, што вельмі чулівая, вельмі дрыгаецца. Так, ну так трошки лепей. Ух ты! Ух ты! Шматхвастовыя лісы! Нешта японскае. Кіцуны і журавель. Ці чапля, хто там. І як тут прыгоженька так. І гэтая дзіўная графіка. А тут можна, у гэтым можна лётаць? Ці можна ў гэтым лётаць? Не, яна хутчэй за ўсё проста прывязаная і мы, ну, в прынцыпе, мы ж самі можам лётаць. Хаця так класна, лодка, у якой, якая стаіць у паветры. Клас. Добренько. Куды нам казала гэтая дзяўчынка ісці? На поўнач? Давайте падыдзем для пачатку, паглядзім на маяк. А там уже вырашым куды далей. Напэўна, ісці марозіва перад стрымам было не самай добрай ідэяй. Так, о, дарэчы, вельмі добрае слово ты ўспомніла, сакавітыя колеры, сапраўды. Індзі гульні там такія класныя, што яны ж індзі, таму што independent, незалежныя, яны не залежаць ні ад чаго, ні ад, ну, ад фінансавання, канешне, залежаць, але не залежаць ад буйных выдавецтваў, не залежаць ад, як гэта, о, можна гэта паглядзець, не залежаць ад меркавання чужога, проста выдаюцца. Гэта мусіць быць маяк. Не выглядае на тое, што тут можна нешта зараз рабіць. Магчыма, мне варта вярнуцца сюды пазней. Яна калі стаіць, яна трошачкі ў паветры такая прыпадымаецца. Ай, якая прыгажосць. О, гэта, здаецца, злакі? Ух ты, клас. Дарэчы, блин, так дзіўна выглядае. Яна быццам там патанула, а яны нават не варушацца. Ну ладно, овечкі, овечкі. Вось тут уже бага. А чаму ты цікаеш? О, мне некае дасягненне адкрылася. Добра. Ой, якая прыгажосць. Маленькія. Ягня, здаецца. Я таксама спачатку падумала, што гэта былі забыкія пяскі. Ой, маленькія, яны што, цяпер будуць бегаць за мной ці проста? Яны цяпер будуць бегаць за мной. Яны вырашылі, што я мама. Але ж чаму? Вы ж не птушкі з гэтымі, з імпрынтынгам. Вы ж млекакормячыя, у вас больш складаная нервовая сістэма. Уже не бегаць. Ну, добра. Так. А што там за пячора? А што тут? А, тут просто востраў канчаецца. Ясна. Я хочу паглядзець, што там за пячора. Ух ты! Я кудысьці зайшла. Добра. Загружаецца новая локацыя. Пампуецца. Шановне господарство, не забывайте stay hydrated, як кажуть вестерни. Піть воду своєчасово і в дастатковій колькості. Вау, я тут яшчэ ніколі не была. О, гэта... як гэта? Школа пілігрымаў ці нешта такое? Што гэта за рыба? Я спадзяюся, яны не драпежныя. Такія дзіўныя рыбы.
Ах ты! Вау, я тут еще не была. О, тут можно таблички почитать. Ясно, нельга. Я не могу гэта прачытаць. Яно написано на мове, якую я не ведаю. І вялікая частка яе зламаная і амаль немагчыма яе чытаць у любым выпадку. Магчыма, Медвін ведае, як гэта расшыфраваць. Медвін гэта яе настаўнік. О, я ўжо запомнила трошкі імён. А гэта што? Ну то же самае. Яно напісанае на мове, якой яна не ведае, але ось, ну і таму яна не можа гэта прачытаць. А гэта? Ну, тое ж самае. Здаецца, нам прыйдзецца сюды вярнуцца потым, калі мы будзем праходзіць сюжэт. Гэта мы з іншага боку выйшлі. Добра. І вярнуліся ў вёску. Можа, тады ўжо паляцім на востраў наступны. Як класна. Так атмасферна насамрэч, хаця графіка даволі такая простая, але, боже, як жа яно якое ж яно атмасфернае. Клас. Я б хацела тут можа, не жыць зусім, але пабываць дакладна. Якое яно утульнае. Не, все ж таки інді-гульні найлепшыя. Здаецца, мы з вами ўжо вызначыліся. Будзем гуляць у інді-гульні, бо іх у мяне багата. Я на кожным распродажы ў Стіме нешта прыглядаю сабе, купляю. Чаму вы так рывяце? Я ж вам нічога не раблю, я просто прайшла міма. Так, а куды мне трэба, дарэчы? Я не ведаю, куды мне трэба. Так, калі нам сказалі ісці на паўночны захад. Паўночны захад гэта туды. Значыць, і я там бачыла плынь паветра, і калі не памыляюся, перамяшчацца паміж лакацыямі якраз таки можна на плынях паветра. Добра, хадзім шукаць. О, зноў гэтая штука для птушачак. Цікава, ці можна за гэта ўзаемадзейнічаць? Не, яны проста кормяцца. І гэтым людзям, якія тут жывуць, сапраўды важна гадаваць птушак, таму што ж, хутчэй за ўсё, яны ёсць асноўны сродак сувязі. Так, вось гэтая плынь паветра, якую я бачыла, але нам трэба на паўночны захад. Паўночны захад. Вось я якраз туды накіроўваюся, таму, і вон, здаецца, тая плынь паветра, якую мне трэба злавіць, каб перайсці ў наступную лакацыю. И что далей? Ладно, давайте полетим на паўночны захад и поглядим, что там будет. Вот тут есть уже некие островы. О, вось, я на той полечу и там мы поглядим, что далей и куды. О, там руины яшчэ некие есть. Twilight Lake. Ага. Новая локация открытая. Это я забыла, як Twilight перакладаецца. Нейкае такое. Ага, і вось тут, здаецца, будзе храм. Добра. Можна захаваць. Тады паляцім тут даследаваць. Змрок. О, дзякуй. Вось, вылецела з галавы гэтае слова. Змрочнае возера тады можна перакласці. Гэты саманазваны бог заходзіць занадта далёка. Я спадзяюся, ён расцягне сябе да вельмі тонкага стану. Мне здаецца, гэта гульня слоў, што кшталту, калі
ён заходзіць вельмі далёка, то ён будзе расцягвацца і ўрэшце рэшт стане вельмі тонкім. Старажытныя людзі ўмелі жартаваць. Ну, вядома, што людзі ўмеюць жартаваць. А што тут на даху мне было цікава? Нічога. Ну ладно. Як жа ўсё ж прыхожа. А яшчэ нейкія вось гэтыя бачна ўнізе знакі. І зноў для птушачак штучка. Кармушка. Мне чамусьці здаецца, што калі іх усе наведаць, будзе нейкае дасягненне. Эй, ты чаму пераўтварылася? Опа, бачу нейкі знак. Давайте паглядзім. Ой, вода такая дзіўная, сапраўды. Так, можна сапраўды проста палётаць. Выглядае на тое, што вунь там месца старога лагера. Цікава, ці засталося там нешта цікавае. Это ён намякае, што нам трэба туды паляцець? Добренька. Так, ён глядзіць вунь туды, значыць. А давайте наведаем. Правда, што? Так, дзе там стары лагер? Як ён кажа? Не тут, напэўна. Так, і не на маленькіх астравах, значыць... Дзе ж ён бачыў гэты стары лагер? Магчыма, я неўзабаве навучуся нармальна лётаць, і тады змагу лётаць і не перарывацца. Таму што пакуль што мне даволі складана лётаць і яшчэ нешта рабіць, разглядаць падчас. Рака знікла. Што з духам рыбы? Ці ў парадку яна? Паглядзім тады далей, што там з ракой. Рака перарвалася нават таму, што гэтая зямля раздзелілася на дзве часткі. Ды які жах. Справді, цікава, як выглядалі гэтыя месцы, калі яшчэ гэты свет не быў разламаным. Тут была рака. А я так не знайшла гэты лагер. Ладно, можа потым пашукаць. А можа ён вунь там? Але ці не новая гэта лакацыя? Ладно, паглядзім. Не, гэта не новая лакацыя, таму што... Ух ты, а там што? А, там мы ўжо былі, добра. Это не новая локация, потому что там далей бачны храм, а ў храм нам трэба вось у гэтай локацыі. Так, дзяўчаткі, я абяцаю, што я навучуся лётаць добра, і тады мы з вамі зможам палётаць доўга і паглядзець на ўсё. Камені. Ух ты! О, а ці не ахвяра гэта? Ці... Выглядае на тое, быццам гэта алтар, дзе прынеслі ў ахвяру трусіка. Ух ты! Магчыма, тут ёсць і крыважэрныя духі. І вунь там, здаецца, нейкія алтары. Так, алтары, дзе... Не, ён ужо дакладна мёртвы. І авечак прынеслі ў ахвяру. Ух ты! А, вунь, можа, які лагер меў на увазе той чалавек. У нас ёсць алтар, дзе было 3 жывёлы, і алтар, дзе была 1 жывёла. Ці ёсць тут алтар, дзе 2 жывёлы. Тады можна падысці там 1, 2, 3, і будзе нейкае... Нешта адбудзецца. Ой, клас, я ўрэзалася ў дрэва. Шыкоўна.
Які птушки. Ой, пробачте. Який твар. Ладно, бачу тільки два алтари. Ладно. Полетіли туди в лагер, поглядим, що там. Ось, здається, гэта лагер, який мав на увазі чоловік, який сказав, що він там рештки лагеру. Може, справді є нешта цікаве? О, є нешта цікаве. Ой. Я ехал з паўднёвых астравоў. Гэта мой трэці і апошні запіс маіх падарожжаў у землях багоў. Я натрапіў на лісіцу, як толькі збіраўся ісці дадому. І не зусім зразумела гэта сказ, але з ім здарылася нешта звязанае з лісіцай і... Окей. Так, ён натрапіў на лісіцу. Ён сядзеў пасярэдзіне дарогі і выглядаў, быццам бы бязгучна смяецца, нібыта нейкаму схаванаму жарту, з нейкага схаванага жарта. Я злосна сказаў: «Мои люди паміраюць, што адбываецца?» Яго усмешка падавалася сумнай. Цемра ўнутры... Цемра ўнутры паклікала цемру звонку. Вылікуй сваіх людзей, каб вылікавацца. Гэта не твой шлях, Йохал. Я не ведаў, што сказаць, і утаропіўся ў яго, калі ён сышоў. Пазней я ўсвядоміў, што ён меў рацыю. Гэта не мой шлях, але адзіны для ўсяго майго народу. Калі я прайшоў змрочнае возера, я сустрэўся з Карай упершыню. Яна паказала мне свяцілішча вечных хваляў і папрасіла, каб я сабраў усіх, каго ведаю. Гэта прыбежышча... Як гэта? Зноў забыла слово. Прабачце, я час ад часу забываю словы. Ну ладно, хай будзе... Сховішча. Гэта сховішча, на якое мы спадзяваліся. Я працягну падарожжа дамоў і буду накіроўваць людзей тут. Я зноў павандрую дадому і буду накіроўваць маіх людзей тут. Я пабачу маю адзіную дачку Рэю, альбо маё адзінае дзіця Рэю зноў, і я прынясу ёй надзею. Ну, так, дзякуй табе, старажытны чалавек, мы сапраўды знайшлі нешта цікавае. Я так разумею, гэта адзін журнал, і ёсць яшчэ два. І хутчэй за ўсё яны не тут, а недзе ў храме. Добра, тады, напэўна, працягнем падарожжа ў храм. Вау, колькі вады! Чмурэц! Як добра, што мы умеем лётаць, мы б туды не даплылі. Вау! Дарэчы, аблокі таксама дзіўна выглядаюць, як і вада. Так, я так разумею, нам трэба туды. Але я хачу трошачкі палётаць навокал. І мне чамусьці здаецца, што гэта яшчэ не самае прыгожае, што нас чакае такая прыгажосць, якую не часта ў гульнях пабачыш. Клас. Ой, напэўна, ўжо
вже треба спускатися, а то я ось подимаюся, як побачить, як мага больш. Якой же яно прыгожае. Клас. Ён, пэўна, быў яшчэ больш велічны калісьці даўно, ну, вось да гэтага расколу, але і зараз ён нават больш такі уражвае. О, тут чалавечкі. Здаецца, яны збіраюцца туды. Добренька. Давайте да іх далучымся. Я так люблю вось гэтую мэблю тутэйшую. Яна такая утульная. Свечкі, рэшткі свечак, мэбля. Збанок. Атмасферного дзіця. Жыць. Тут нібито сонце і луна. Сонце і місяць. А як сюди увайсці? Ось прийшли ми у храм. Що далі? А там яшчэ я бачу значки нейкія. Пагляджу, што там, і може знайду з вялікай адлегласці ўваход. Можа ён знізу ці яшчэ недзе. Так, значки. Паглядзі сюды, я ніколі не бачыў столькі вады. Ці не бачыла. До речі, вода пераліваецца, і куди яна зліваецца, і адкуль там бярэцца яшчэ вода. Ну, ось. Я вельмі люблю такі сеттинг, дзе ёсць астравы, якія лётаюць у паветры, але ўсё ж такі, ну, калі думаеш пра іх як навукоўца, то трошечки выклікае на ха-ха. Але ж прыгожа. Як прыгожа, толькі як туды патрапіць. Може, унізе ёсць адказ? Зараз паглядзім. Не? Не? Ха. А дзе ж яны туды збіраюцца і куды мне трэба? Ну, людзі сюды дакладна ідуць. А калі людзі ідуць, значыць, ну, як бы распрацоўшчыкі паказваюць, што нам туды трэба. Цікава. А, вось, прачытаць. Добра. Надзея для нашага народу была адноўленая мудрасцю яе слоў і сховішчам, што яна дала нам. Дух жывёл дапамог ёй схаваць уваход пад хвалямі, якія падаюць і пазначаны сонцам і месяцам непадалёку на паўночным усходзе. На паўночным усходзе. Значит, там схаваны ўваход. Добра, хадзім на паўночны ўсход. А яшчэ ў чым прыгажосць індзі-гульняў, хутчэй за ўсё, там не будзе мапы з адзначанымі заданнямі, і ты больш паглыбішся ў атмасферу. Таму што будзеш сама шукаць, ну, вось, як зараз я шукаю ўваход. Так бы знайшла, ну, пазначыла сабе адзнакі ў журнале і пайшла далей. Тут не, тут прыйдзецца пашукаць. Так, ага. Вось бачу гэты вадаспад, і за ім схаваны, я так разумею. Давайте паспрабуем. Спроба не хвароба, ўрэшце рэшт. І... А, нічога там няма.
Неподалеку на полночном усходе. Что там неподалеку на полночном усходе? Ладно. А може справа ў тым, што гэта вось гэты вялікі вадаспад, трэба туды пайсці. А то я пайшла за маленькі, а тут жа ёсць такі больш вялікі. Ладно, давайте туды. Блін. І зноў нічога. Шкода, ладно. Што нового ёсць? Так, ладно, я напэўна яшчэ разок прачытаю. Ой, боже, на блокі! Ой, якія яны страшныя знутры! Так. А яна не патоне? А, тут не глибоко. Окей. Так, значит, вось тут то, что позначено сонцем и месяцем, и оттуль треба ісці на паўночны ўсход. Можа яшчэ раз прачытаць? Так, ну паўночны ўсход гэта туды. Так, за хвалями, якія падаюць і пазначаны сонцем і месяцам. У найбліжэйшым паўночным усходзе. North-East — гэта паўночны ўсход. Окей. Паўночны ўсход. Як добра, што на версіі ёсць компас. Добра, хадзім на паўночны ўсход. Ці паляцелі. А можа трэба наадварот вот ісці якраз? І яна ў нейкі момант праваліцца? А можа вось за гэтым вадаспадам? А то я... Ну, сапраўды надзейна схавала. Я. Ой, не то, ладно. А можа сапраўды пакуль пашукаць іншы... Пааткрываць лакацыі, пашукаць іншае месца. Ладно, можа сюда вернемся позднее. Что там у нас с мапой? Давайте пооткрываем локации покой. Вот им туда вернемся. Нам же не сказали, что обовязково трэба вось менавіта з гэтага храма пачынаць. Можем пачнем з іншага, іх вже там 3. О, гэта кшталту Стоунхендж. Цікава. Ці ёсць тут нешта цікавае? Калі вось на гэты пенёк устаць, запаліць святло, і нічога не будзе. Шкада. А што калі гэты свет такі пусты, толькі вось пакуль што? Пакуль я на самым пачатку сюжэта, а потым ён стане больш запоўненым паступова. А, я зразумела! Я, здаецца, зразумела. Вау! Можа, тут уваход? Яно ж як бы... Не, яно на ўсход. Яно не на паўночным усходзе. Ладно, глядзім. Вау, якая жывёла.
не думаю, што ў гэтай жывёлы засталася сіла. То бок гэта кшталту магічныя жывёлы, якія вось всё, загінулі. А ў гэтай нават галава адламалася. Ну, ці артефакт. Ой. Мой брат застаўся, каб даглядаць маяк, і я вызвалася добраахвотніцай, ну, ці добраахвотнікам, каб далучыцца да яго ў яго вывязках. Я буду даглядаць зямлю і яе жывёл, нават калі я не разумею, чаму жрыца хоча, каб мы пакінулі наш пост. Ці сапраўды богі спяць у гэтых землях, і мы павінны даглядаць іх. Але чаму яны заснулі? Ці могуць богі наогул спаць? Я думаю, што гэта проста казка для дзяцей. Богі даўно сышлі з нашага свету, і іх землі цяпер належаць духам і жывёлам. Але імёны застаюцца даўжэй, чым успаміны пра твар. Цікава. Ён назва. Мне здаецца, гэта ўсё ж не ўваход. Па-моему, калі вось тады, пару гадоў, калі я толькі купіла гульню і я пачала ў яе трошачкі гуляць, я знайшла ўваход, але я зусім не памятаю, як я яго знайшла. О, зноў гэтыя чырвоныя малюнкі. Алень, і, здаецца, нешта падае. Вось гэты квадрат, на які нешта падае, ён выглядае так, быццам вам кажуць, што вось квадраты, трэба, каб на яго нешта ўпала. Можа так у тым храме ён актывуецца, і можна будзе туды патрапіць. Блін, я не ведаю. Паляцелі далей. Ой, блін. Прабачце, я яшчэ не ўмею лётаць. Я толькі вучуся. Овечки. Ага, і той чалавечак, які казаў, што там нейкі лагер. Ладно. Паляцелі тады на наступную лакацыю. Вон туды. Хаця хацелася б патрапіць у гэты храм. Нават не ведаю, шкада. А вы як хочаце? Ці пашукаць яшчэ спосаб, як патрапіць у храм, ці ляцець далей? Як же сюди потрапити? Добренько, тады пакуль пашукаю. А можа загугліць хуценька гайд і пачытаць, як гэта зрабіць.
можна. Добренько. Тоді зараз загуглю гайд. Як там змрочний храм? Добренько. Ага, ўсё ж такі яго трэба адчыняць вунь там, дзе я чытала гэтую... Ну, давайте паспрабуем. Я не зусім зразумела, што там трэба рабіць, але спроба. Я так люблю, як яна приземляецца. Так, значыць, паўночны ўсход. Так, людзі ўсе ідуць туды. Што яшчэ трэба? Close northeast. Я, напевно, все ж яшчэ почитаю, тому що нічого не зрозуміла. Окей. Треба потрапіць у нейкі пакой. Але ж дзе ён? Неподалеку, но далеко. Нічого не зрозуміло. Ладно. Я так розумію, нам треба знайти нейкую лісу.
шчыра кажучы, там тлумачэнні нейкія даволі дзіўныя і трэба на гэтую статую зняцца ці што? Я не разумею. Ладно, хадзім, напэўна, шукаць іншае, таму што ці можна яшчэ палётаць навокал. Ну, урэшце-рэшт, гэтыя храмы ж не абавязкова праходзіць менавіта ў той паслядоўнасці, у якой яны пазначаны ў сюжэце, але, ну, хадзім шукаць наступнае. Так, што там яшчэ ёсць? О, тут нейкія кропачкі святла ляцяць туды, а вон там на гарызонце бачнае нейкае белае святло. Можа, туды хадзім. Калі там ёсць такі слуп святла, значыць, там будзе нешта цікавае, лагічна. Вось, і ў мяне таксама. Я тыя гайды, якія загугліла, там тое ж самае. Недзе палёталі і неяк адкрылі. Ладно, я тады потым, ну, пасля сённяшняга стрыму пашукаю звесткі пра гэты храм. І тады паглядзім. Windsor Falls. Мне чамусьці здаецца, што нам спачатку сюды трэба было. Ну, прынамсі, па тым апісанні, якое там было. Вау. Як жа тут усё прыгожа. О, по-моему, там нейкі значок. Ну, і зноў гэтая штука для птушак. Бацька, якія адказы ты, імаверна, спадзяваўся знайсці ў гэтых зламаных землях? Ці не сын гэта таго вандроўцы, журнал якога мы бачылі нядаўна? Ці дачка? Не, гэта Рэй, гэта ж дачка. Памятаеце, ён пісаў, што ў яго ёсць дачка? Хутчэй за ўсё, гэта была Рэя. Нейкі будынак. Варта, напэўна, туды зазірнуць. Вау, клас. О, бачыце, там месяц і сонца. Можа, гэта тое, што нам трэба? І вадаспад таксама. Здаецца, знайшлі. Наверх. Мы пакладзем яе на адпачынак у той вежы. Усё, у гэтай вежы. Клас. Здаецца, ўсё ж знайшлі. Трэба было адразу адправіцца ў падарожжа. Ну, добренька. Зато паглядзелі на прыгожыя краявіды. Вау. Вау, колькі тут усяго. Что там у них? Водоспады. Вось тут нават написано, што вось той знак, як той, які я чытала, куды ісці, ён паказвае сюды. Рэчы, паглядзім на мапу. Так, яно сапраўды на паўночным усходзе адсюль. І пускае.
Ага. Тепер треба ще знайти, як туди потрапити. Добренько. Можна пакуль полетать, оглядеться. Може, яно за водоспадом у сенсі унізе? Зараз поглядім. Чи можна зайти за той водоспад? Зайти там можна, тільки нечто було цікаве. Ну, хоча водоспад сам по собі доволі цікавий. О, які птушки, які дивні птушки, на кожному острові свої. Ну, хоча не диво, коли тут уже пройшло шмат годов, то яны ж еволюціонували поособку. Ладно, поглядим, что еще тут есть. Спады, водоспады. Може, у вежу треба зайти, каб потрапить? Ці на вежу. На вершині, певно, нечто є. О, а здається, ось такий журнал, як ми бачили. Ой, знову не та кнопка. О, Рея. Я Рея, дочка Яхала. Я шукала я шукала сенс у його словах наконт таго, што здарылася з ім падчас яго вандровак. Абавязкі майго бацькі ляжаць цяжарам на яго плячах. Нават нягледзячы на тое, што мы знайшлі новы дом, ён ніколі не заставаўся такім жа зноў. Ён ніколі не быў папярэднім зноў. Ёсць надзея, і ўжо больш дзяцей нарадзіліся у гэтую вясну, чым у мінулую. Мы адновімся, але я думаю, што ён турбуецца наконт тых рэчаў, якія чакаюць нас у будучыні. Я думаю, што хвароба чорных камянёў, якую знайшоў мой бацька, напалохала яго больш, чым што-небудзь яшчэ. Але яе сустракалі ўсяго толькі аднойчы ці двойчы зноўку. Астравы, па якіх мы вандруем, цяпер бяспечныя. Неўзабаве Кара таксама народзіць дзіця, і смех вернецца да нашых сардэц. Кара, тая жрыца, храм якой мы разбурылі, обснеёмка. О, окей, тут не прайсці, шкада. А куды ж тады прайсці? Ладно. Пошукаем. Ой. Ці можна ў гэту вежу зайсці? Судзячы па ўсім, нам трэба менавіта туды. Але ж... Як усё таемна. Я сапраўды адчуваю сябе паломніцай, якая шукае адказы, і якая пакуль не можа іх знайсці, я адчуваю сябе трошачкі дурненькай. Ладно. Можа, яшчэ нешта можна знайсці. Вон там, вось тут, куды я лячу, гэта часам... Не, гэта нешта іншае, але вось прама ад мяне, ну, зараз не прама, а тады было прама. Яно падобнае на той храм, адкуль мы толькі што прыйшлі. Але... О, гэта ж месяц. Месяцовая частка. Што гэта за штука такая тут? Гэта рыба? Это рыба ці што? Ладно, хай будзе рыба. Ну, ўсё ж такі месяц часта асацыююць з рыбай. Ён моліцца, я так разумею. Ага! Няўжо я нешта знайшла? Ну, вось так яно,
здаецца, і выглядае гэта гульня. Ты палётаеш і нешта знойдзеш. Палётаеш і нешта знойдзеш. І нешта адчыніш. Клас. Ведаеце, мне падабаецца. Гэта сапраўды інды-гульня, а не AAA-праекты, якія зараз мы ўжо прывыклі, што яны ўсё азначаюць у журнале. І ты... Ой, о, здаецца, там алтар таксама з жывалами. Ці не жыў? Ось. Таксама авечку паклалі на алтар. Ось, 2 авечкі. А там было адна, 1 трусік, 2 авечкі і 3 авечкі. Цікава, ці азначаюць нешта гэтыя алтары. Добренько. Цяпер хадзім шукаць знак сонца. Месяц мы знайшлі. Ну так, здаецца, тут духі не толькі добрыя, але і крыважэрныя таксама ёсць. Як жа ось вада цячэ ў гэтых астравах, не знікае, ну, у сэнсе, яна не скончваецца на саміх астравах, і кудысьці там знікае. Ладно. Бачу значкі. Гэтыя вялікія азёры, гэта, як гэта, знаходзіцца пад уладай духа вады, духа, рыбнага духа з зямель багоў. Окей, гэта экскурсавод, я так разумею. Так, месяц. Месяц знайшлі. А дзе сонца? Так, таму што ну, чым большы аб'ект, тым большая яго гравітацыя. І гэтыя астравы, яны ж невялічкія самі па сабе, і таму гравітацыя ў іх невялікая. Цікава, цікава. Дзе ж я змагу знайсці гэтую штуку з сонцам? Хутчэй за ўсё, мне трэба знайсці яшчэ сонца, актываваць, і тады я змагу падысці да, ну, там, дзе ў вадаспадзе гэтыя 2 штукі з сонцам і месяцам, і яны адчыняцца. Альбо адразу ісці ў храм. Магчыма. Ну, добренько, пашукаем. Так, дзе ж? Яно, хутчэй за ўсё, там, дзе вада. О, бачу яшчэ значкі. А вон там, не, там птушкі. Тут значкі, зараз паглядзім, што яны кажуць. А, не, гэта авечкі, а мне падалося, што гэта значкі. Ладно. Так. Храм. Вось, яшчэ такая нейкая магічная сіла ідзе цяпер ад гэтага месца з месяцам. Так, месяц актываваны, а сонца з таго боку, значыць, хутчэй за ўсё. Ну, вось, я знайшла сонца. Трэба шукаць у тым напрамку. Ой-ой, міма. Можа, проста... Не. Прабачце. Я калі-небудзь навучуся лётаць, але не сёння. Класна прызямлілася. Тут таксама рыба. Гэта ж рыба, я думаю. Таксама людзі моляцца, але тут яшчэ і такія. Не толькі рукі, далоні разам, але яшчэ і пакланіўся. Ага, тут можна ўваходзіць. Круто. Фух, я зразумела, здаецца, што калі ты не можаш нешта знайсці ў гэтай гульні, ой, якія прыгожыя кветкі. Так, святая рыба. Здаецца, я зразумела прынцып гэтай гульні. Калі ты не можаш нешта знайсці, то палётай навокал. І знойдзеш. Можа быць, а можа і не знойдзеш.
Цікава, гэта ўваход ці толькі актывацыя, таму што калі гэта ўваход у сам храм, то будзе даволі дзіўна. Як жа мы туды патрапім, калі ён не толькі на іншым востраве, але нават у іншай лакацыі. Даволі цікавая гульня, такая захоплівая. Мне падабаецца, дакладна падабаецца. О, дзякуй, гульня, што захоўваеш, таму што, гуляючы ў Геншы, я ўжо забылася сама на тое, што у аднакарыстальніцкіх гульнях трэба час ад часу захоўваць. І... Можна дастаць лепей ліхтарык, каб адразу падсвечваць тое, з чым трэба ўзаемадзейнічаць. Гэтая вада дзіўная. Зноў сонца і месяц бачу. Ну што ж, рыхтуемся да Сумеру з яго загадкамі. Ух ты! А што трэба рабіць? Ладно, разберемся. Іх трэба, я так разумею, павярнуць нейкім належным чынам. Так. Ладно. Трэба пашукаць падказкі, хутчэй за ўсё. А цікава, калі ліхтарык скаваць... Не, яно не... Ліхтарык надае сілы і можна актываваць, а без ліхтарыка нельга. Так, добренька. Ага, бачу вось гэтыя штукі. Тут два такіх васьмікутніка і два васьмікутніка адзін у другім. Хутчэй за ўсё, нам трэба абраць вось такое ж, як на тых колах, што вось я толькі што бачыла. Ці можа падняцца вышэй, паглядзець, што там ёсць. А не, сюда не заскокну. Ці заскокну? Цікава, што там. Прабачце, во мне прачнулася даследчыца. А, ладно, уже не заскокну. Ну ладно. Так, добренька. Два васьмікутніка, якія трэба аб'ядаць адзін з другім. І, здаецца, так, гэта сімвал падобны. Здаецца, справа ў тым, што трэба абраць тыя ж сімвалы, што мы бачылі і каля храма, і каля тых штук, якія актывавалі. Ось, і аб'яднаць. Ну, давайте так. А, так. Я мела рацыю. Супер. Я вельмі спадзяюся, што ў гэтай гульні не будзе не... А, вось жа яны. Можна было падысці і паглядзець на іх. Вось сімвал. Па 3 васьмікутніка адзін у адным. Я вельмі спадзяюся, што тут не будзе ніякіх боек, тому што не вельмі хочацца. Зараз ліхтарык, напэўна, паглыне гэты ключ. Так. Ведаеце, што мне гэты ліхтарык нагадвае? Сэрца Кандракара. Але гэта Тарані. Тарані з сэрцам Кандракара. Блин, мне трэба напісаць такі фанфік. Добра, дзякуй за ключ. Цяпер можна ісці ў храм. Клас. Мне падабаецца. Мне дакладна падабаецца, што тут ты нічога не ведаеш, на нешта выпадкова натрапляеш і такая, вау, як цікава. Клас. О, боже! Слухай, істота, ты мяне напалохала. Такая сядзіць з двумя гіганцкімі хвастамі. Прывітанне, маленькая вандроўніца. Ну, займай свой час.
Можа, ты заблукала, ці... гэта заняло цябе яе. Не, гэта не яе. Яе больш вытанчанае. Ці заблукала ты? Альбо... Альбо за табой ідзе нехта марудны. Ясна. Я думаю, яго завуць Медвін. Марудны, як мала хто з пярэваратняў, якіх я сустракаў. Але яго розум востры. Наконт яе, у яе падчас атакі ў падзенні і ешкі у яе адзін хвост, а падчас ульты, па-мойму, 5, калі не памыляюся. Ну, так, больш. Гэта яе недзе паміж ешкай і ультой. Ці ведаеш ты, што ты знайшла? Ты трымаеш святло і ключ, якія прывядуць цябе ў змрок. І світанак, і захад, як я мяркую. На паўднёвы захад адсюль ёсць храм, сілуэт якога бачны ў заходнім сонцы. Ты знойдзеш больш адказаў там. Цяпер ідзі, птушка, якая хутчэйшая за Медвіна. Ён назваў нашага настаўніка марудным. Клас. Цябе чакаюць таямніцы ў глыбіні. Шукай парад ад тых, хто спіць, наколькі я зразумела. І што далей? Ты ж не будзеш нас есці ці нешта яшчэ? Ты ж не знікнеш, калі я схаваю ліхтар? Блін, які ён страшны. Не, гэтая графіка не прыстасаваная для жывых істот. У гэтай графіцы добра руіны выглядаюць. Руіны і такі закінуты свет. Цікава, мы проста знойдзем адказы наконт гэтага свету, ці мы яго адновім, ці нешта такое. Цікава, ладно, паглядзі. Дарэчы, а дзе ён? Гэта будзе... вось, точно. Як добра, што ёсць компас. Можа прыляцець праз аблокі. Яны такія страшныя. Не вельмі, праз іх бачна. Мне проста ўпершыню падалося, што праз іх нічога не бачна, і таму можна заблукаць, таму страшна. Не, праз іх бачна. Я ўжо нават трошкі прыстасавалася прыземляцца. Так, можна адкрыць. Сэрца кандракара. Яно сапраўды падобнае да сэрца кандракара. Яно ж таксама паглынала там розныя рэчы, кшталту пячаткі Фобаса, зоркі Кэссіді і ўсё такое. Дарэчы, гэты востраў, ён такі невялікі, але глыбокі. Хаця, памятаеце, калі мы лёталі вакол яго, ён быў не толькі быў глыбокі. Умоўнасці гульні, ці можа нейкія прасторава-часавыя анамаліі. Ну, як жа тут дакладна ёсць прасторава-часавыя анамаліі, таму што такія астравы ў паветры — гэта нешта анамальнае. Дзякуй, Кэп. Такія кроплі, такія... Вау! Яно так
дзіўна выглядае ў гэтай графіцы. Людзі, нам удалося, мы зрабілі гэта. Так, я так разумею, гэты храм стаў... Мы тут будзем у бяспецы. Гэты храм стаў для людзей прыбежышчам, сховішчам, бо яны хаваліся тут ад катаклізму, які разбурыў іх свет. О, лавачка. Якое тут усё такое, нібыта цацачнае, нібыта з канструктара. Вау, як прыгожа. Хацела б я пабачыць гэты храм у дні росквіту. Яны нас, я так разумею, ой, нема. Яны нас накіроўваюць. Туды, дзе яны ідуць, туды павінны ісці і мы. Толькі трэба... Яны караскаліся, а мы проста заскокнулі. Магчыма, у іх часы яшчэ нармальная гравітацыя была. Ну. Опа. І вон яшчэ наступны. Можна почитаць. Змрочная ахоўніца расплюшчыла свае вочы і на святло сонца і месяца, якія ззялі разам. Яна села і лагодна ўзяла у абедзве свае нябесныя далоні, взяла і сонца, і месяц у свае нябесныя далоні, прыносячы баланс святла і ценю. Сваёй правай далонню яна вызваліла сонца, каб дазволіць людзям прачынацца ад сваіх сненняў. Сваёй левай далонняў яна выпусціла месяц у начное неба, і такім чынам людзі маглі спаць наогул. Яна гэта сэрцабіццё сезонаў і у цэнтры света і дыханне жыцця і парадку. Гэта змрочная ахоўніца, гэта кшталту увасабленне, цікава, што тут, ці ёсць нешта, увасабленне балансу ў гэтым свеце. Цікава, нешта. Такая даследчыца мне абавязкова, калі я бачу, тут можна было падняцца. Круто. Клас. Як цікава. Так, тут мы ўскараскаліся, а там быў яшчэ... Вон там такая... Ладно, ўскараскаемся потым яшчэ раз. Я проста не ўбачыла гэтую выяву. Я так разумею, гэта... Вось гэтая змрочная ахоўніца. Клас, прыгожа. І мне здаецца, у яе такія ж убранні, як і у нашай галоўнай гераіні. Бачыце, такі асіметрычны плашч на левую руку. Клас. А можа, і ёсць увасабленне гэтай змрочнай ахоўніцы? Цікава. Змагу я тут назад заскочыць? Не? Прыйдзецца зноў караскацца? Ну ладно. А тут заскокнуць? Спроба не хвароба ўрэшце рэшт. Не заскокне, шкада. А птушку у падзямеллях не пераўтварыцца. Трошачкі глючная гульня. Ну, як гульня нармальная, просто могуць узнікаюць час ад часу праблемы, калі намагаешся падскокнуць дуже блізка ад нейкай паверхні. Столь дзіравая. Гэта святло так падае. Вунь вакенца. Зразумела. А калі прыбраць, ці цёмна тут будзе? Да не дуже і цёмна. Ух
ты, что это такое? Висіць. Не, з ім не праўзаемадзейнічаць. Выглядае, нібыта нейкія селячкі. Тут калі заскокнуць, ну, тут можна скараскацца. Опс. Не доскокнула, ну ладно. Там, здаецца, людзі разбілі лагер. Не, я хочу туды скараскацца. Можа, ўсё ж у паломніцтве трэба тут усё даследаваць, ушанаваць памяць багіні, як ахоўніцы гэтай. Ну, і чаму ты не хочаш заскокнуць? Ты ж нармальна ў першы раз заскокнула. Што ты... Клас. Пераскокнула, ладно. О, супер. Так, теперь ходим. Опаньки. Мой батька на зноде. Мы не можем тут сустракаться. Ой, некая парочка не здарма заскокнула сюды. Знайшла нешта цікавае. Парочка, якая не можа сустракацца. Оп. Амаль. Ах, трошки не хапіла. Yes. Клас. Все ж таки высока яна можа скакаць. Ну, нешта паказваць, ну туды паказваць. Ага, ну туды мы зараз дойдзем. Шпіль, лагер такі на ўзвышшы. Так, што цяпер? Гэта хто? Гэта рыбы, чаму яны так скачуць дзіўна? Што яны тут робяць? Размываюць агонь, каб гатаваць ежу. І вось сюды. Клас, яны тут танцавалі, і я магу чуць музыку, не толькі бачыць іх прывіды, здані, але чуць музыку, як яны гралі. У чалавека ёсць лапы, якімі ён не можа бегаць, але з ахвотай ідзе за сонцам. У чалавека ёсць крылы, якія не могуць злётаць, але ён заўсёды будзе шукаць неба. У чалавека ёсць вочы, якія не могуць бачыць, але назіраць бесканечнасць, бясконцасць ці вечнасць. Чалавек згублены, не ведаючы, недасведчаны ў небяспецы. Для яго ўласнага розуму заўсёды незнаёмец. І яны танчуць побач з такімі філасофскімі прамовамі. Гэтыя людзі. Цікава. О, там нешта ёсць. І тут нешта ёсць. І вось ёсць яшчэ нейкі значок. Душы людзей ці прывіды здані. Сядзіць, назірае. Ага, і нам, хутчэй за ўсё, трэба туды ўскараскацца. Так, можна пайсці туды. Там яшчэ ёсць нейкія грыбы. Я хочу паглядзець на гэтыя грыбы, што там ёсць. І тут ёсць. Тут столькі ўсяго ёсць, я хочу паглядзець усё. Клас! У гэты лагер, у які я так намагалася прайсці, можна было падняцца па прыступках. Ладно, напэўна, трэба не спяшацца ўсё паглядзець. Яно ўсё пакажа ў свой час. Якія грыбы, клас. Вось нагадвае тое, што ў разломе нядаўна было. О, боже мой. Вау. Ага. Це зразумела. Яны падымаюцца, калі я падыходжу, і апускаюцца, калі я далёка. То бок яны мяне туды не пускаюць. Яны проста на розную вышыню падымаюцца. Я зразумела. Клас. Як гэта з аднаго боку яно не пусціць таго, хто не варты, а з
іншага, яно так, такое вітальнае для тых, хто падрыхтаваны, і сапраўды гэты свет, ён дапаможа тым, у каго адкрыты розум. Клас. Добра было сказана на пачатку. Опс. Так, што там далей? Ага, можна ўзняцца, але спачатку, напэўна, трэба актываваць гэтую штуку. Правда, я не ведаю, што яна зробіць. Яна адчыніць дзверы. Сюды можна ўвайсці і выйсці. Мы тут ужо былі. Ага. Напэўна, гэта каб было прайсці і вярнуцца потым, але на пачатку трэба прайсці вон туды, дзе лесвіцы. Ой-ой-ой, хух, ледзь не упала. Трэба быць уважней. Як тут растуць не, тут не дуже цёмна. Тады справды, расліны тут могуць расці. Класна. Я так люблю такія зарослыя храмы. Ну, не храмы, вядома, а руіны. Клас. Папараць. Адкуль там вада? Вось адкуль яна цячэ? Мы ж пад гэтым, мы ж пад вадой. Падыміце, во што яна тут цячэ. Я ўжо і забылася, што мы сюды патрапілі праз той востраў, дзе вода. Шмат вады. Клас. Это мы адтуль жа прыйшлі, здаецца? Ці нам туды трэба? Ладно, хадзім проста па сцежцы, якую нам паказвае храм. А калі ўстаць пад гэты вадаспад? Масаж для спіны. Для спіны. Скок. Птушачкі, якія нас не палохаюцца. Хоп. І зноў грыбы. Гэта статуя, якая моліцца, я так разумею. Ну, гэта ж рукі, ці гэта не рукі. Яно выглядае не зусім як рукі, а... Так, ладно, я ўключыла дарослы рэжым у сваім канале, так што яно выглядае як пізда. Клас. Вось для такіх выпадкаў я паставіла на сваім канале метку 18+, каб не баяцца лаяцца, не баяцца казаць, на што падобныя тыя рукі таго чалавека. Ой, клас, тут школа ці не? Так, тут школа, клас. Пачытаць першую частку. Калі сусвет быў яшчэ новым і стваральнік ці стваральніца, як гэта, намалявалі, ці выцягнулі землі, духі жывёл сабраліся, каб паразмаўляць. Ліс сказаў, навокал ёсць новыя жывёлы. Яны ходзяць на двух нагах. Журавель сказаў, новая птушка. Ліс ці ліса пахітала яе сваёй галавой і сказала, у іх няма крылаў. Малпа сказала, я таксама іх бачыла. Яны без поўсці і яны не дуже добра лазаюць. Сава сказала, яны баяцца ночы і праганяюць яе з дапамогай агню. Выдра, я не ведаю, як выдра па-беларуску. Выдра сказала, яны будуюць свае гнёзды на зямлі, але не толькі сімі. Але яны не адзіныя з гнёздамі, напэўна. Алень сказаў, яны гучныя і не ведаюць, як хадзіць па лесе. Мядзведь сказаў, яны нібыта медведзяняці, нібыта дзеці, якія не ведаюць шляху дадому.
ліса похитала своєю головою і сказала: так, тому ми повинні їм допомогти. Блин, я люблю вось сусветы, дзе людзі падаюцца такімі нейкімі нягеглымі, таму што людзі сапраўды нягеглыя. Дапамагчы ім, другія іншыя жывёлы выглядалі збянтэжанымі. Так, сказала ліса, іх розумы бачаць вечнасць, і яны разгубленыя і напалоханыя. Ім трэба нешта, чаго можна прытрымлівацца, альбо яны самі сабе нашкодзяць і сябе, і зямлі, і нам, сказала ліса. І што ж ты прапануеш? Спытаў заяц. Я прапаную дамову, сказала ліса. Калі хтосьці з іх зможа пагаварыць з намі, мы прапануем яму сувязь з зямлёй. Ліса працягнула. Калі ён пагадзіцца, то зможа набываць форму аднаго з нас, форму таго, з кім у яго дамова. Клас. То бок у нас дамова з птушкай, а іншыя могуць пераўтварацца з іншымі. Дарэчы, памятаеце тую сям'ю, якую мы напаткалі на пачатку? Там жа ёсць маці, бацька і дачка. Можа, дачку таму не адпускаюць, што ў яе яшчэ няма дамовы. І цікава, якія дамовы, з якімі жывёламі у яе бацькоў. Столькі цікавага трэба яшчэ пабачыць. І тады ён будзе адзіным цэлым з зямлёй, і ўсё яшчэ можа бачыць па-за межамі фіранкі, ці... Я забыла, як гэта слова. Ладно. Так, не, я не супакоюся, пакуль не пагляджу ў слоўніку, як гэта перакласці. Потому что я гэтае слово ведала. Вэлюм, вось. Глядзець за межамі вэлюма. І такім чынам зможа кіраваць і абараняць свой народ, і такім чынам усе мы будзем у міры, сказала ліса. Іншыя жывёлы пабачылі мудрасць у гэтым і пагадзіліся. І такім чынам некаторыя людзі могуць стаць адзіным сусветам, і абраныя могуць будуць называцца тыя, хто шэпчуць, я так разумею. То бок мы, наша гераіня, гэта адна з тых, хто шэпча, напэўна. Спадзяюся, я нармальна прыкладала. Ага, то бок нам трэба сюды, а што там? А там невялічкі пакой, куды ён вядзе? Ці вялічкі? І зноў гэтыя рыбы, якія выскокваюць з вады. Дзіўныя, смешныя рыбы. Ага, і тут сонца. Я зразумела. А там што? Такі старажытны храм, старажытны, тут баць каналізацыя. Шыкоўна. З іншага боку, як кажуць, дзе каналізацыя, там цывілізацыя. Гэта была рапушка. Не, рапушкі не скачуць, гэта была жабка. Вау, что это такое? Ой, не туды. Прывітанне, кусок, дзякуй, што завітала, рада цябе пабачыць, хаця мы ўжо тут даўно. Ага, і тут месяц. Што месяц?
Чесно кажучи, я не ведаю, що тут треба робити. Ага, магчыма, треба її... Так. Окей. Тут сонце. А тут місяць, і там місяць. Так, тут сонце, тут місяць. Магчыма, трэба, каб яно ўсё было аднолькавае? Я не ведаю. Калі тут... Так, месяц. Паўсюль месяц. Так, паўсюль месяц. Ці, можа, трэба, каб паўсюль... А, я зразумела. Гэтая штука на 180 градусаў пераходзіць, тыя на невялічкую колькасць. Яно паказвае, на якую адлегласць яно перакідвае гэты прамень. Ладно. Правда, я не ведаю пакуль, што з гэтым рабіць, таму, магчыма, варта пашукаць адказы яшчэ недзе, прайсці далей. Ага, а тут асабліва і ісці няма куды. Так, я адсюль прыйшла, тут няма куды ісці, і застаецца толькі гэтая зала. Ну, добра, давайте паглядзім тады, што там можна зрабіць. Так. А, магчыма, трэба вось, каб прамень патрапіў вось сюды. Зразумела, ну, ось так і трэба. Окей. Ага, не ў той бок. Ладно. Ой, не туди. Ага. Окей. І, здається, тоді ось гэта падыдзе. Ці не? Трошки забулася, як яно переміщає. О, супер! Клас! Яно спрацювала. Клас! А чмурець. Як круто. І куди тепер? Так, яно туди пройшло. Можна вертатися, напевно. Так, а там не очинилося ніяких дверей? Ні? Ну ладно. Так, значить, вертаємося назад. Там вже, здається, очинялися двері, які дозволять вернутися хутчей назад. І тоді і поїдемо. Поглядимо, що там змінилося. Так, а куди ми йшли? Чи не сюди? Ні, не сюди. Туди. Так, тут же ніякого походу. О, гэта статуя. Статуя, якая зламалася і на якой ужо гриб вырас. Так, вось гэта прамень. І вось гэтае святло. Што тут можна зрабіць? Вау, які яркі. Ага, я зразумела, яно розныя типу промняў. Ось, і трэба той, які падыходзіць. Добренько. Цяпер, я так разумею, для сонца трэба такі, ну, такое ж зрабіць. Ага, ось і мост. Какой тут... Ось я так падабаю, што у старажытных руінах усё такое высокатэхналагічнае. Ты так робіш нешта, а яно такое хоп-хоп і гатова. А што вось там? Ці зможам мы туды патрапіць? Туды. Ну ладно, хадзім наперад. Паглядзім, што там ёсць. Бо ведаеце, што я хачу туды паглядзець, што там. Ці ёсць там? Не, напэўна, туды трэба будзе патрапіць, ну вось,
Так, калі дзяўчаткі мяне на пару хвілін клічуць, я адыду ненадоўга, магу включыць вам гэты Navi Band. Давайте. Захаваю. Пакуль включу Navi Band. Вось. І вярнуся праз некалькі хвілін. Чаму менавіта Navi Band? Таму што ў мяне зараз новы плейліст, і я фарбую менавіта іх, Navi Band. Чуєш, змовкають всі сади, і зорки тихо назирають. Глядиш мне, і подих теплині вабить нас, і ми в очаї. Ти бачиш, у світі тільки ми, і нас одних нема на світі. А чуєш, у гэтej вышыні, як нас з тобой, як у ветер. Обними мяне, крышку помолчи, дай послухать твое сердце. Не перашкаджай, широ адчуваць, як яно імкліва б'ецца. В обнимках тишине мяне у космос притуляла. Спытаеш, ці гэта назаўжды, адказ мой позіркам спаткала. Обними мяне, крышку помолчи, дай послухать твое сердце. Перашкаджай, широ адчуваць, як яно імкліва б'ецца. Обними мяне, крышку помолчи, дай послухать твое сердце. Не перашкаджай, широ адчуваць, як яно імкліва б'ецца. Я вярнулася, дзякую, што пачакалі. Спадзяюся, вы не дужа сумавалі без мяне. Дарэчы, вось гэтую застаўку з хутка вярнуся я падрыхтавала яшчэ на першым сваім стрыме, але давялося выкарыстаць толькі сёння. Гэта 7-й, здаецца. Добра, працягваем. Захаваем. Так, паглядзім, што тут далей. А далей у нас грыбы. Я спадзяюся, я ў правільным кірунку працягнула. Так. Может, тут ёсць нешта цікавае. Гэта я ўжо прайшла. Потым вярнемся. Зноў вось такія штукі, дзе можна караскацца.
по яких можна караскатися. І, я так розумію, наверх. Ой. Ну. Не хочеш туди залізти? Ладно. А прийдеться. Це двері? Чому мені здається, що це двері, які можна відчинити потім. Все ж таки, який пригожий храм. Скок. Скок. І скок. Клас. І тут так само гриби. Чи є тут нещо цікаве? А, нам у эту дірку треба? Ні? А, ні, нам здається сюди. Чи нам у эту дірку треба? Ух ти! Вау! Я сподіваюся, я не заблукаю, а туди, куди треба. Куди я прийшла? А, прийшла я ось сюди, якраз куди хотіла потрапити. З самого початку. Що тут за люди? Выглядае на тое, што гэтыя дзверы былі захраслі шмат часу таму. Цікава, ці ёсць нешта на іншым баку, з іншага боку. Ага, клас! Вау! А там унізе ёсць нейкія сімвалы. Але калі я спушуся, мне прыйдзецца зноўку ісці. Ладно, можа мы яшчэ сюды вернемся. Вау. Ага. Можна опусціць, я так разумею. І месяц. Месяц. Свяціўся. Выглядае, быццам гэта нейкі чысці кабінет. Іх тут. Яны маліліся, гэта, здаецца, тая ахоўніца. У яе ж такія ж вушкі былі, памятаеце, на малюнку. Цікава. Ой. Частка другая, а вось гэта частка першая. Я Кара з вострава Навальніц, з вострава Грома. У мяне быў адзін дзіўны сон, які я тут запішу, так што іншыя могуць, магчыма, зразумець яго значэнне так жа, як і я. Я прыйшла вывучаць свяшчэнныя пісанні у Маяк, у землях багоў, намагаючыся зразумець нашу спадчыну. Як я працягнула руку, каб дакрануцца да нейкіх рун, яны раптам пачуліся так, нібыта цёплая далонь накрыла мае вочы, і я заснула на свяшчэнным камяні. У маім сненні выглядала на тое, мне падавалася, што камень пада мной зазяў знутры, фарміруючы прыступкі, якія вялі ў зорнае неба. Далёка ад гэтых прыступак залатое святло расло і перамяшалася ўсё бліжэй. Зоркі ляцелі з неба і станавіліся кімсьці, хто мелі форму музыкі і былі пяшчотнымі і сумнымі. Бог загаварыў са мной не ў словах, а ў ўспамінах і пачуццях. Ён папярэдзіў мяне пра жудасную сквапнасць
з дзвонку про пустечу у серцях. Я би прочитала як мужчин. В серцях мужчин. Ну, тут мається на увазі в серцях людей. І як ён казаў мне гэта, я адчула, што нейкі вір з'явіўся паміж намі, зацемняючы залатыя прыступкі, як навальнічная хмара, холодная, як вечнасць. У жаху я закричала, я закричала на гэты, як там, на нацягненне гэтай цемры і прачнулася. Я не магла гаварыць 3 дні, але адразу ж накіравалася ў старажытныя храмы. Калі тое, што я бачыла, гэта праўда, богі жывыя, і ім патрэбная наша дапамога, як і нам патрэбна іхняя. Ага, зразумела. Ага, куды далей? Я так разумею, нам трэба апусціць тыя прыступкі, а для гэтага трэба неяк актываваць такую штуку, але з сонцам. Вось тут. Добренько, пашукаем. Здаецца, трэба саскочыць. Можна сысці, навошта саскокваць. Блін, хацелася б туды вярнуцца, паглядзець на тыя сімвалы, якія былі ў той частцы. Бо можна аббяжаць вакол. Не, вакол не атрымаецца. Ці атрымаецца? Зараз паглядзім. Скок. Якая ж тут нізкая гравітацыя. Нічого цікавого. Блін, такі ось цікаві тут речі, але часом цікаво виглядає, але оказується, що там нічого нема. Ага, це трошки не те, що я шукала, але один. І я так розумію, там буде 4. Добре, будемо шукати ще 3. А тут ще нешта було, такое, що мені допоможе у пошуку. Ага, вон тыя значки. Погляжу, що там за значки. Что мне хочет сказать тыя люди? Гэта... Усё, я зразумела, гэта вось гэтыя дзверы адчыніліся, і мы можам цяпер вярнуцца. Вось гэты слуп, ён вісіць у паветры просто. Тут сапраўды нешта з гравітацыяй. Добра, тады хадзім шукаць далей. Там нічога, там уже паглядзелі. Так, я так разумею, трэба знайсці 4 вось такія штукі, каб адчыніць тыя дзверы, якія прывядуць... Гэта вада ці не? Не, гэта сцяна. Якія прывядуць тады да тых дзвярэй, і тады можна будзе падняцца і адчыніць. Ты сюды не вскараскаешся, не? Так шкада. Вось так вскараскацца. Якое тут усё такое пяшчотнае, нявіннае, але насамрэч гэта свет, які развальваецца на часткі. Так, другая штука, третья зусім побач з дзвярыма. І яшчэ одну трэба знайсці. І мне здаецца, яна будзе недзе вон там. Ты што, ты рыбу хочаш ловіць? Там жа рыба якая скача. Так, калі тут ёсць прыступкі, значыць... Ага, і вось і 4-я. Добра. Их 5. Их усё ж таки 5. І 5-я вон там. Як туди потрапіць? Ага. Упала, як крылна упала. Ага, тут можна пройсці. Добре, так давайте. Так, я заскокну сюди. Сюди потім скокну. Хоп. І тут можна узняться. Що це за губ був? Я так розумію, це губ, тая штука, яку треба активувати, видає.
На пачатку ўсё падаецца такім непрыязным, што нам тут не рады, але насамрэч усё такое нібыта кажа: ды падыходзь, мы ж цябе так чакалі. Вось такая дзіўная гульня. Так, гэта на першы погляд, яна такая прыязная, вельмі прыгожая. Потым так: о, гэты сусед не чакаў цябе. А потым зноў: не, насамрэч мы цябе чакалі, і богі чакаюць твоей дапамогі. Богі чакаюць твоей дапамогі. Ажно верш склала. Ось. Клас. Упс. Скок, скок. Скок, скок. І тут ми активуємо сонце. Нам же сюди треба було, каб гэта апусціць. Клас. Куди далі? Ага, а далі вон туди. Ух ты! Вау, там нешта цікавае. Вау, нейкія старажытныя штукі. Выглядае на тое, быццам яно змяняе час. Вау, далоні. Гэта далоні. А гэта нагадвае Райден. Я спадзяюся, ты не будзеш мяне біць? Падыходзь сюды, маленькая птушачка. Вау, гэта нешта. Шмат часу таму твой народ называў мяне замарочнай ахоўніцай. Седзячы на мяжы паміж світанкам і паміж заходам і світанкам, як гэта, забяспечваючы бяспечныя падарожжы на шляхах да земляў сноў і назад. Нават пасля вялікага расколу я была тут, назіраючы, як твая жрыца Кара вяла свой народ да бяспечных берагоў тут, у маім храме. Шмат часу я чакала гэтага моменту, каб настаў гэты момант. Я аслабела, але праз тое, што пазычыла сілу, мне пазычылі сілу, якая прывязвала мяне да твайго свету, здаецца так. Слухай уважліва, маленькая птушка. Зноў пустэча прачнулася, і яна галодная. Гэтым часам, каб зжэрці ўсё, што засталося ад гэтага свету. Але ўсё яшчэ застаецца магчымасць спыніць яго. Жрыца Кара схавала тры часткі вялікай сілы па адным у кожным храме. Табе трэба аб'яднаць усе тры часткі зноў. Я дам табе частку, якую далі мне для захоўвання. Без яе я страчу сілы і застануся ў забыцці. І гэтая частка была маёй сувязі з гэтым светам з таго часу, як богі згубіліся ў розуме людзей, як людзі забыліся на багоў. Але мы не можам чакаць. Калі ласка, прымі маю частку і
скончыць тое, што было пачатае даўным-даўно. Вау, какая дзіўная штука. Яно сапраўды выглядае... Яе расплюшчыла! Які жах. Гэта было жорстка. Сапраўды жорстка. Вау, яно цяпер не ліхтар гэта паглынуў, а яна сама, яно ўнутры. А гэта, я так разумею, гэта і ёсць пустэча, з якой мы будзем супрацьстаяць на працягу гэтай гульні. І нам што, зноў трэба бегчы, мы зноў зламалі руіны, так? Ці як? Ой. І так можна выйсці. Блін, я так і не паглядзела на тыя 3 сімвалы, якія былі на пачатку там у храме. Ну, шкада. Ладно, наша падарожжа працягваецца. Ці, магчыма, працягнем ужо наступным разам. У гэты раз вось скончылі першы храм. Так, скончылі першы храм. Цікава, тут ці змянілася? Не, тут, здаецца, ўсё такое ж. Ён... О, боже, ну што гэта? Тут усё змянілася, што гэта за... Яно падобнае да тых камянёў, якія, памятаеце, якія былі у самым першым храме. Мы беглі і з зямлі раслі камяні. Які жах. Гэта і ёсць пустэча. Як шкада, тут было так прыгожа, а цяпер вось гэта тырчыць. Як шкада, як шкада. Такая прыгажосць знішчаецца. Сумно. А вось цяпер новы слой открываецца. Сумно этого света. Ладно. Напэўна, тады на сёння скончым. Астатні пошук пацягнем наступным разам. Тады дзякуй, што завіталі на стрым. Магчыма, нават заўтра я аб'яўлю дадаткова на сваім твітэр-аккаунце. Зноў жа спасылачка ёсць на старонцы Twitch. Ось. А які жах, які жах. А я пайду, напэўна, перажываць страту гэтага храму. Ён быў прыгожы. Дзякуй, што былі са мной. Наступным разам працягнем падарожжа па гэтым свеце. І, спадзяюся, мы яго захаваем. Дзякуй. Да наступных сустрэч.